Ці зайздросціў Александр Лукашенко Вацлаву Гавалу? Для мяне адказ відавочны не. Ну падумайце самі, які сэнс зайздросціць чалавеку, які, будучы прэзідэнтам, прабыў на пасадзе прэзідэнта Чэшскай Рэспублікі 2 тэрміны, і на вяршыні рэйтынгу ніхто з палітыкаў не мог з ім параўнацца ў той момант, нават, слухайце, не захацеў мяняць канстытуцыю, а проста сышоў. Вот просто так аддаў уладу, аддал власть, вот гэта слово «власть», про што Александр Григорьевич гаворыць з такім упаеннем. Альбо, вы скажем, ведаеце, мне прыйшлося, не скажу, што шмат, але разоў 5 ці 6 сустракацца з Вацлавам Гавалам у розных абставінах, і тады, калі ён быў прэзідэнтам, калі ён не быў прэзідэнтам, калі ён быў прэзідэнтам з Васілём Быкавым, быць побач, калі ён яго прымаў, калі ўжо не быў з старшынёй рады БНР Івонкай Сурвілай, з апазіцыйнымі беларускімі палітыкамі, і падчас адной сустрэчы ён мне падпісаў кніжку. Вось, як звычайна, ён паставіў сардэчка такое, намаляваў чырвоным фламасцерам, але я хочу, дарэчы, кніжка выдадзена ў Менску ў 91 годзе. Але я хочу звярнуць увагу вось на загаловак «Сіла бессільных». Гавал – гэта так ён пра сябе. Бессільны, нямоцны. Які сэнс моцнаму прэзідэнту Александру Григорьевичу Лукашенку зайздросціць некаму немоцнаму прэзідэнту Вацлаву Гавалу. Між іншым, калі Гавал ішоў на выбары, ён не абяцаў чэхам ні запусціць заводы, ні кожнаму там па халадзільніку, па тэлевізору, ён абяцаў усяго толькі па вялікім рахунку, усяго толькі 2 рэчы. Гэта дапільноўваць дэмакратычныя прынцыпы і дапільноўваць выкананне правоў чалавека. Слухайце, Александр Григорьевич Лукашенко яшчэ да прэзідэнцтва, будучы дэпутатам, вось гэтыя 2 словы «дэмакратія», «правы чалавека», 3 слова, так, вымаўляў, у лепшым выпадку з іроніяй ці з сарказмам. Што сёння маюць чэхі? Чэхі маюць сярэднюю зарплату ў 1600 з нечым даляраў. Гэта у Празе сярэдняя зарплата па Чэхіі крыху меншая, недзе 1300 даляраў. 1400 даляраў атрымлівае настаўнік. Натуральна, што гэта такая вельмі адносная лічба, скажем, банкір будзе атрымліваць адну суму, кіроўца трамвая будзе атрымліваць другую суму. Дарэчы, я калі ехаў у трамвая, я бачу абвестку, што ідзе набор вучняў вось на кіроўцаў трамвая. Там сярэдняя зарплата была пазначана ў 24 000 крон. Это прыблізна 1000 даляраў для старта. Многа гэта ці мала? Чэхі лічаць, што мала. У чэхаў сярэдняя пенсія недзе 550 даляраў. Яны лічаць, што мала. Сапраўды, прадукты не танныя, хаця я магу параўнаць гэтыя прадукты з Менскам ці з Віцебскам. Па некаторых пазіцыях яны і танней. Але, слухайце, дзе ёсць людзі, якія былі б цалкам задаволеныя сваім жыццём. Тым не менш, вось сёння урад Чэхіі заявіў, што ў сувязі з карантынам, у сувязі з каранавірусам, уладальнікі малых бізнесаў, у якіх ёсць непаўнагадовыя дзеці, атрымаюць падтрымку ад дзяржавы 80% вось гэтага, так сказаць, працоўнага іх даходу. Это апошняе, магчыма, штосьці, так сказаць, лічбы змянілася, магчыма, і іншыя закранулі нейкія сегменты вытворчасці. Я думаю, што закрануць, але вось на гэты момант такое зроблена. Гэта нават больш, чым тая 1000 даляраў, якую абяцаў ці абяцае Трамп кожнаму амерыканцу, калі ўзяць суадносіны сярэдняга заробку. Таксама прэм'ер Бабіч, у Чэхіі зусім не ідэалізуюць прэм'ер-міністра Бабіча, ён там мае праблемы ў сувязі з карупцыяй, але Бабіч папрасіў прабачэння у чэхаў за тое, што на гэты момант не хапае масак, і паабяцаў, што праз некалькі тыдняў будзе 10 мільёнаў масак, гэта па колькасці чэшскага насельніцтва. Вось чаму урад так робіць чэшскі? Таму што урад залежыць ад сваіх выбаршчыкаў. Калі ён бы не вёў карантын, калі колькасць вось гэтых інфікаваных пайшла па экспаненце, як яна пайшла в Італіі,
Ну, гэты ўрад просто ён не толькі той, што не пераабраўся б на наступных выбарах, я думаю, што ён просто б не пратрымаўся ва ўладзе. Ну, а калі вярнуцца да пачатку, дык, конечно, я думаю, што Александр Григорович Вацлаву Габалу не зайздросціў, але беларусы збольшага чэхам могуць зайздросціць, і ёсць за што, хаця чэхі зрабілі ўсяго толькі адну рэч. Яны на выбарах прагаласавалі за дэмакратыю і не дазваляюць нават вельмі добрым прэзідэнтам быць ва ўладзе больш, чым гэта прадпісана Канстытуцыяй. Подписывайтесь на наш канал «Свобода Премиум», на канал «Радио Свобода», заходите на наш сайт svoboda.org.